Свабодная і дэмакратычная Беларусь павінна быць часткай нашых дыскусіяў. Так званыя прэзідэнцкія выбары, прызначаныя на 26 студзеня, зноў выкрыюць адсутнасць свабоды і дэмакратыі ў краіне. З такімі словамі старшыня еўрапейскага парламенту Роберта Мецала звярнулася да лідараў еўразвязу. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вамі Вітаўт Ціўчык, запрашаю на аб'ектыў. Тысячы памерлых ад коронавірусу. Белпол атрымаў звесткі з базаў смерти. Этому режиму не нужна правда, да? То есть появляется вот эта так называемая политическая целесообразность. Краіна ў тэроры, эміграцыйныя палітыкі працягвалі міжнародныя сустрэчы. Вынікі года ад прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў. Каляды блізка, а сонцастаянне ўжо сёння. Беларуская імпрэза ў Вільні. Мне падабаецца традыцыя беларуская, я хачу яе трансляваць, каб больш людзей ведала беларускія песні, беларускія танцы. Большасць палітвязняў за кратамі, а тэрор працягваецца. 2024 год. Чарговы год несвабоды для Беларусі. Разам з тым, дэмакратычныя палітыкі працягваюць прасоўваць беларускае пытанне на міжнароднай арэне. Пра вынікі працы апазіцыі сёлета і пра планы на 2025 год Ірына Драфічук. Міжнародная актыўнасць. Менавіта гэты аспект дзейнасці дэмакратычных сілаў можна аднесці да сёлетніх поспехаў. Тут і падтрыманне кантактаў з еўразвязам, і стратэгічны дыялог са Злучанымі Штатамі, і беларускі тыдзень у Брусэлі. Так, Лукашенко здае краіну Пуціну, але ёсць іншая Беларусь. У нас няма там тэрыторыі дзяржавы, але у нас ёсць людзі, якія хочуць жыць інакш. І мы фіксуем гэта ў міжнародных дакументах. Каб у Еўрапарламенце, у Брусэлі, у Страсбургі, у Вашынгтоне ведалі, што вот ёсць беларусы, з якімі можна супрацоўнічаць, якія супрацьстаяць паглынанню нашай краіны Масквой. Менавіта міжнародная дзейнасць дэмакратычных сілаў утрымлівае беларускае пытанне на парадку дня сусветнай палітыкі, упэўнены Валер Карбалевіч, а таксама кансалідацыя. Ёсць адзін цэнтр дэмакратычных сілаў, які як бы прадстаўляе сабой палітычны суб'ект беларускіх дэмакратычных сілаў, і менавіта з ім вядуць перамовы іншыя палітычныя суб'екты ў свеце, у прыватнасці рэальныя палітыкі, кіраўнікі ўраду. Офіс Святланы Ціханаўскай наладзіў кантакт з новымі ўладамі еўразвязу і атрымаў дапамогу для грамадзянскай супольнасці і медыяў на лета памерам 30 мільёнаў еўраў. Удалося дасягнуць дамоўленасці, каб выправіць складанасці з атрыманнем візаў у краіны еўразвязу для звычайных беларусаў і пры гэтым узмацніць абмежаванні для рэжыму Лукашэнкі. Мы можам выпрацаваць штосьці яшчэ, чым неэфектыўную рэзалюцыю. Калі мы зробім санкцыйную палітыку эфектыўнай, калі яна сапраўды будзе балючай для рэжыму Лукашэнкі, тады, я мяркую, мы зможам знайсці рашэнне, як дапамагчы людзям, якія цяпер у турмах. Перамовы дапамаглі развязаць шэраг праблемаў беларусаў замежжа. Гэтак знойдзены кампраміс наконт уезду ў еўразвяз аўтаў з беларускай рэгістрацыяй. Існуе шэраг стыпендыяў і праграмаў падтрымання. Літва падала ў міжнародны крымінальны суд запыт на пачатак расследавання злачынстваў рэжыму Лукашэнкі. Удалося легалізаваць шэраг актывістаў, а таксама вызваліць Андрэя Гнёта, якому пагражала выдача з Сербіі ў Беларусь. Таму зараз мы хотим сказаць свабоду. Ёсць, аднак, і адваротныя прыклады. Улады Літвы адмовілі ў прытулку былому байцу палка Каліноўскага Васілю Верамейчыку. Цяпер ён за кратамі ў Беларусі. Беларусаў палітвязняў не было ў спісе зняволеных, якімі абмяняліся Захад і Расія, а некаторыя наступствы санкцыяў еўразвязу ударылі па звычайных беларусах, а не па рэжыме. Да прыкладу, забарона прадаваць адзенне секонд-хенд у нашай краіне. Усё гэта выклікала крытыку ў бок дэмакратычных сілаў. Забяспечыць, каб звароты беларускіх грамадзян аб статусе уцекача разглядаліся індывідуальна. Паводле апытання ў нашых соцсетках толькі кожны 10-ы ўдзельнік ацэньвае дзейнасць палітыкаў Новай Беларусі адназначна станоўча. Прыкладна столькі ж і тых, хто лічыць іх працу адназначна кепскай. Сёлета дэмакратычныя сілы сутыкнуліся і з праблемай уласнай легітымнасці. У выбарах дэлегатаў каардынацыйнай рады ўзялі ўдзел менш за 7 тысячаў чалавек. Хаця толькі за мяжой, паводле розных ацэнак, жыве каля мільёна грамадзянаў Беларусі. Той факт, што на выбарах прагаласавала абмежаваная колькасць людзей, гэта вынік як рэпрэсій, так і агульнай дэпалітызацыі, на жаль. Але важна адзначыць, што мы зрабілі унікальную рэч.
Гэта першыя онлайн-выбары па ўсіх дэмакратычных стандартах, што ўжо з'яўляецца важным дасягненнем для беларускага грамадства. Што да Святланы Ціханаўскай, то яна застанецца ў статусе нацыянальнай лідаркі да моманту сумленных выбараў у Беларусі. Пра гэта дамовіліся на канферэнцыі «Новая Беларусь», хаця некаторыя палітыкі спрабавалі такую пастанову аспрэчыць. Крызіс жа ўнутры дэмакратычных сілаў мае аб'ектыўныя прычыны, мяркуе Валер Карбалевіч. Не існуе стратэгіі перамогі, просто не існуе реально, объективно, то бок не існуе не тому, что, скажем, лидеры демократичных сил не вельмі кемлемые, не могли ничего придумать. Придумать можно, наколькі гэта будзе адпавядаць рэальнасці, вось у чым праблема. Імпульс, атрыманы дэмакратычнымі сіламі ў выніку падзеяў 2020 года, згасае, кажа аналітык. А разлік на перамены ў выніку перамогі Украіны ў вайне або ўзброенага зрынання рэжыму Лукашэнкі застаецца няпэўным. На чым жа плануюць засяродзіцца сілы Новай Беларусі ў наступным годзе? Першы прыярытэт, конечно, это падтрымка рэпрэсаваных вызвалення палітвязняў і пошукі шляхоў для іх вызвалення. Другое это суб'ектнасць Беларусі, каб Беларусь не стала суцяшальным прызам па выніку гэтых перамоваў. Працягнецца таксама праца над стварэннем пашпарта Новай Беларусі. У лютым пройдзе стратэгічны дыялог з Вялікай Брытаніяй. А 26 студзеня, у дзень выбараў у Беларусі, дэмакратычныя сілы плануюць вялікую канферэнцыю ў Варшаве. Ірына Дарасейчук, Белсат. Гэта абсалютнае трызненне. Нашай базы не ўзламалі. Так, кіраўнік BuyHelp Алексей Лявончык адрэагаваў на прапагандысцкі фільм ОНТ пра фонды салідарнасці. Напярэдадні лукашэнкаўскі дзеяч Ігар Тур заявіў, што гэтак званыя сілавікі атрымалі доступ да базы звестак. На экране прадэманстравалі частку табліцы з нейкімі электроннымі адрасамі і прозвішчамі, а таксама са статусамі праведзеных плацяжоў. У сюжэце ОНТ паказалі 5 вызваленых палітвязняў, якія прамовілі на камеру адзін і той жа тэкст. Пра тое, што іхныя персанальныя звесткі былі выкарыстаныя незаконна, а таму яны збіраюцца падаваць скаргі ў Еўрапейскі суд правоў чалавека. Кіраўнік фонду «Байсол» Андрэй Стрыжак падкрэсліў, што лічыць людзей у кадры закладнікамі і ахвярамі тэрору. У іх становішча яны могуць рабіць любыя заявы, а сістэма дапамогі палітвязням і іхным сваякам не зазнала шкоды і працягвае працу. У сваю чаргу Алексей Лявончык звяртае ўвагу на нестыкоўкі ў прапагандысцкім фільме. У прыватнасці BuyHelp нават не вядзе базы на расійскай мове, як гэта было паказана ў сюжэце ОНТ. Складу злачынства ў дзеяннях нямецкага дэпутата, якога падазраюць у выкарыстанні рабскай працы беларускіх палітвязняў, не выявілі. Такое заключэнне зрабіла пракуратура нямецкага Ляйпцыгу. Орган адмовіўся распачынаць расследаванне ў дачыненні бізнэсоўца і дэпутата зямлі Саксонія ад ультраправай партыі «Альтэрнатыва для Нямецчыны» Йорга Дорнаў. Пракуратура Ляйпцыгу ў сваім прэс-рэлізе патлумачыла, што палітвязень, які скардзіўся ў медыях на працу на ферме нямецкага палітыка ў Беларусі падчас зняволення, цытата, не быў абавязаны прымаць прапанову. Ведамства заявіла, што не знайшло доказаў, што праца палітвязня была прымусовай. 24 верасня сайт reform.news апублікаваў рэзанансны артыкул, з якога вынікала, што кампанія «Цыбулька Бел», якая належыць Йоргу Дорнаў, дамовілася з лідскім ізалятарам і рэгулярна карысталася працай людзей, асуджаных з палітычных прычынаў. Паводле сведчанняў, нямецкі палітык, цытата, асабіста правяраў працу палітвязняў. Жанчыну, якая пацярпела падчас пажару ў віцебскім гандлёвым цэнтры «Беларусь», перавезлі ў шпіталь хуткай дапамогі ў Менску. Пацыентка застаецца на апараце штучнай вентыляцыі лёгкіх, у яе дыагнаставалі цяжкую тэрмінальна-інгаляцыйную траўму. Астатнія 19 чалавек, якія былі шпіталізаваныя пасля пажару ў Віцебску, ужо выпісаныя. Маштабны пажар у віцебскім гандлёвым цэнтры «Беларусь» адбыўся 13 снежня. 90 ратавальнікам спатрэбілася больш за 4 гадзіны, каб згасіць полымя. Кіраўнік Віцебшчыны Александр Суботін патлумачыў гэта вялікай колькасцю пластыку. Праз 3 дні сталася вядома пра затрыманне падазраваных у парушэнні правілаў пажарнай бяспекі. А 18 снежня старшыня дзяржаўнага камітэту судовых экспертызаў Алексей Волкаў сцвердзіў, што на месцы пажару выяўленыя прыкметы кароткага замыкання.
Рэжыму становіцца ўсё цяжэй маніпуляваць статыстыкай. У распараджэнне грамадскасці трапляе ўсё больш закрытых звестак. Гэтым разам, дзякуючы прадстаўленай Белполам інфармацыі, сталі больш відавочнымі маштабы смяротнасці ад ковіду ў самым пачатку эпідэміі. Кіберпартызаны атрымалі дадзеныя з першаснага агляду з месцаў смяротных выпадкаў, у тым ліку вядомых асобаў. Уладзіслаў Корсак працягне тэму. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. А вірусы ёсць. Белпол атрымаў звесткі з гарадскога патолагаанатамічнага бюро Менску. Прычына смерці 30% агульнай колькасці памерлых за першыя 1,5 года пандеміі коронавіруса акурат ковід. По сути, эта цифра, это такое, как пример. Это пример, который, да, может отличаться по областям что-то немного, но в среднем это вот эта область, это пример, эта цифра, это пример для всех остальных областей. Канкрэтна ж гаворка пра перыяд з сакавіка 2020 до лістапада 2021. У згаданым патолагаанатамічным бюро зафіксаваная смерць ад ковіду больш як 5,5 тысяч чалавек. Новы вірус аспрэчыў лідарства нават традыцыйнага жняца жыцця ў беларусаў атэрасклератычнай хваробы сэрца. У пікавыя дні бюро фіксавала, ковід быў прычынаю больш як паловы ад усіх смерцяў. Напрыклад, 26 кастрычніка 2021 года 68 са 120 асобаў памерлі ад каранавіруснай хваробы. Большая частка з іх старэйшая за 60 гадоў. Такое огромное количество людей, белорусов, умирало от того, что режим Лукашенко боролся с бело-красно-белыми носками, трусами. Он боролся с наклейкой на фонарном столбе, но он не боролся с коронавирусом, который просто выкашивал белорусский народ. У той час, як суседнія краіны закрывалі межы і ўводзілі лакдаун, Лукашенко адмаўляў сур'ёзнасць пагрозы COVID-19 і кпіў знашэння масак. Замоўчвалася інфармацыя пра перапоўненыя лякарні. Звесткі даводзіліся да ведама грамадскасці толькі дзякуючы незалежным медыям. Ужо ў сакавіку 2020-го Міністэрства аховы здароўя перастала даваць інфармацыю пра агульную колькасць хворых на ковід і памерлых ад яго. В этом контексте коронавирусной инфекции, той колькасці людей, якія хварэлі, якія гінулі ад яе, Лукашенко вёў сваю, так бы мовіць, кампанію, а па сутнасці не вёў. І адным з пунктаў гэтай кампаніі было, што ковіда не існуе. Вось. І гэта быў такі класічны прыклад такой дыктатарскай сістэмы, калі ён сказаў, а ўся вертыкаль пабежала выконваць. Тады ж у 2020-м Белстат перастаў публікаваць агульную статыстыку смяротнасці беларусаў. Што праўда, тыя ці іншыя звесткі ўсё адно трапляюць у публічную прастору. Гэтак інфармацыя з першаснага агляду з месцаў смяротных выпадкаў трапіла ў распараджэнне кіберпартызанаў. Аднак варта разумець, што гэтыя звесткі не ёсць канчатковай канстатацыяй прычыны смерці. Это является данными, которые получены до проведения судебно-медицинской экспертизы. Уже после проведения судебно-медицинской экспертизы, которая не имеет отношения к этой базе данных, и данные этой судебно-медицинской экспертизы не вносятся в эту базу, уже после этого дается официальное заключение о смерти человека. Тым не менш, у базе ёсць звесткі пра асобаў, смерць якіх мела вялікі грамадскі рэзананс, а абставіны сыходу з жыцця туманныя. Напрыклад, у былога міністра замежных справаў Владзіміра Макея указаныя, цытата, іншыя недакладна пазначаныя і неўдакладненыя прычыны смерці. Тая ж фармулёўка стаіць і ў былога міністра транспарту і камунікацыі Алексея Аўраменкі. Аналагічная прычына смерці указаная ў загінулага ў зняволенні Вітольда Ашурка. На практике с тем, что мы сталкивались, вот когда происходит смерть или другие вообще события происходят, часто звонят и говорят, к вам приедет полковник КГБ. Приезжает сотрудник, показывает корочку, забирает документы, там экспертизу и говорит, что а причина должна быть вот такая-такая.
Ёсць інфармацыя і пра рэзанансныя забойствы падчас пратэстаў 2020 года. Гэтак у якасці прычыны смерці застрэленага сілавікамі ў Менску Александра Тарайкоўскага пазначылі адкрытую рану пярэдняй сценкі грудной клеткі. У забітага ж у берасці стрэлам у патыліцу Геннадзя Шутава ачаговая траўма галаўных мазгоў. На аснове атрыманых звестак кіберпартызаны неўзабаве абяцаюць апублікаваць статыстыку смяротнасці і нараджальнасці ў Беларусі. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Небяспечная сітуацыя на заходнім узбярэжжы Нарвегіі у аэрапорце гораду Молде. Самалёт выкаціўся за межы узлётна-пасадачнай паласы і спыніўся ўсяго за некалькі метраў ад вады, якая пачынаецца адразу за аэрадромам. На борце былі 165 пасажыраў і 6 чальцоў экіпажу. Праз аварыйныя трапы аператыўна адбылася эвакуацыя, ніхто не пацярпеў. Прычынай інцыдэнту называюць слізкую паласу і моцны вецер. Пра іншыя падзеі у нашым аглядзе. На кадрах бачна, як беспілотнік трапляе ў жылы дом. Інцыдэнт адбыўся раніцай у Казані і не быў адзіным. У імаверна ўкраінскай атацы на расійскі горад удзельнічалі не менш за 8 дронаў. 6 з іх трапілі ў жылыя дамы. Адзін у прамысловае прадпрыемства, адзін збілі. Паводле мясцовых уладаў загінулых і пацярпелых няма. Аэрапорты Казані ды Іжэўску на фоне нападаў прыпынялі працу. А запланаваныя на выходныя масавыя падзеі ў Татарстане адмянілі. Перад гэтым у ноч на 21 снежня Расія атакавала Украіну ракетою С-400 і 113 беспілотнікамі. Палову дронаў удалося збіць. У Запорожскай і Харкаўскай вобласцях беспілотнікі пашкодзілі жылыя дамы. Там ёсць пацярпелыя. На калядным рынку ў нямецкім Магдебурзе у натоўп наведвальнікаў заехаў аўтамабіль. Як мінімум 4 асобы загінулі, каля 200 чалавек пацярпелі. Прынамсі 40 з іх цяпер у цяжкім стане. Злачынец арыштаваны. Гэта 50-гадовы мужчына Саудаўскай Аравіі, які ўпершыню заехаў у Федэратыўную Рэспубліку Нямецчына ў 2006 годзе. У яго быў сталы від на жыхарства і апошнім часам ён працаваў лекарам у Брэнбурзе. Згодна з нашымі актуальнымі звесткамі ён дзеяў як адзіночны злачынец. Інфармацыі пра іншых злачынцаў няма. Цышанг таксама зазначыла, што колькасць загінулых можа ўзрасці, улічваючы цяжкасць некаторых траўмаў. Паводле інфармацыі газеты «Берлінер Цайтунг», як мінімум 5 асобаў загінулі, каля 200 чалавек пацярпелі, прынамсі 40 з іх цяпер у цяжкім стане. Затрыманы мужчына Талеб Аль-Абдулмусен быў вядомы ўладам Нямецчыны як антыісламіст. Апошнія гады мужчына сімпатызаваў партыі «Альтэрнатыва для Нямецчыны» і абвінавачваў нямецкія ўлады ў тым, што яны мала змагаюцца з джыхадыстамі. Сенат США прыняў законапраект аб дзяржаўным фінансаванні. Ён перадухіліць прыпыненне працы ўраду, так званы шатдаун. Законапраект падаўжае дзяржаўнае фінансаванне да сакавіка і прадугледжвае наданне дапамогі пры стыхійных бедствах і падтрымання сельскай гаспадаркі. Пры гэтым пакет захадаў не прадугледжвае павышэнне столі дзяржаўнага доўгу, на якім настойваў абраны прэзідэнт Дональд Трамп. Зараз дакумент будзе накіраваны Джо Байдену. Белы дом ужо заявіў, што Байден падпіша яго, каб забяспечыць бесперабойную працу ўраду США. Міжнародны саюз канькабежцаў дапусціў беларускіх і расійскіх спартоўцаў да ўдзелу кваліфікацыі да алімпійскіх гульняў 2026 года ў нейтральным статусе. Кваліфікацыйны турнір па мастацкім коўзані для ўдзелу ў алімпіядзе пройдзе ў верасні наступнага года ў Пекіне. У ім змогуць выступіць не больш за аднаго спартоўца ў мужчынскім і жаночым адзіночым коўзанні і не больш за адзін дуэт у парным коўзані і танцах на лёдзе. У канькабежным спорце могуць быць прадстаўленыя 12 спартоўцаў, адзін канькабежац на кожную дыстанцыю. У шорт-трэку дапушчаныя 6 чалавек. Доўгачаканы бой паміж украінцам Александрам Усікам і брытанскім цяжкавагавіком Тайсанам Ф'юры адна з самых маштабных падзеяў у свеце боксу. Адпаведна рэгламенту, перад матчам-рэваншам адбылося ўзважванне байцоў. Вага брытанца склала амаль 127,5 кілаграмаў, што на 25 кілаграмаў больш, чым у Александра. У першым двубоі паміж Усікам і Ф'юры, што адбыўся сёлета ў траўні, украінец атрымаў перамогу асобную пастановую суддзяў, стаўшы абсалютным чэмпіёнам свету ў цяжкой вазе. Гэтая перамога прынесла ўкраінскаму баксёру званне першага ў гісторыі цяжкой вагі уладальніка ўсіх 4 паясоў у эпоху аб'яднаных тытулаў. Бой-рэванш Усіка з Ф'юры адбудзецца ў ноч з суботы на нядзелю на стадыёне Kingdom Arena у сталіцы Саудаўскай Аравіі Эр-Рыядзе.
Дзяржаўныя установы Беларусі бадай пазайздросцяць арганізацыі заўзятараў у Паўночнай Карэі. Там самалёт з цяжкаатлетамі, якія вярнуліся дадому пасля паспяховых выступаў на міжнародных спаборніцтвах, апроч афіцыйных асобаў, сустракалі грамадзяне. З кветкамі ды паветранымі балонікамі ў руках. Гучалі ў бок спартоўцаў і падзякі за дасягненні. Падзея адлюстроўвае традыцыю ладзіць масавыя ўрачыстасці ў гонар паспяховых выступаў спартоўцаў, падтрымліваючы дух паўночна-карэйскага патрыятызму. Павел Олейников, Андрей Сульжиц, Белсат. А ў Беларусі наступила астранамічная зіма. Мінулая ноч была самай доўгай у годзе, а сённяшні дзень найкарацейшым. Нягледзячы на тое, што менавіта ад 21 снежня сонца паварочваецца на лета і светлавы дзень павялічваецца. Пра тое, як нашыя продкі адзначалі дзень зімовага сонцастаяння і як іхныя традыцыі працягваюць сучасныя беларусы у матэрыяле Насты Печаньковай. Дуда і цымбалы, танцы і калядныя песні. Менавіта гэтак больш за 1000 гадоў таму нашыя продкі сустракалі дзень зімовага сонцастаяння. Традыцыю гучна і весела адзначаць самы кароткі дзень у годзе аднавілі беларусы Вільні. Зімовае сонцастаянне – гэта якраз тыя самыя каляды, якія шырока вядомыя па тэрыторыі Беларусі. Гэта канкрэтна той дзень, калі адбывалася самая доўгая ноч і самы кароткі дзень. І ў гэтую ноч традыцыйна трэба было рабіць свята, каб гэты дзень перакуліць і каб пачаўся Новы год. Для свята нашых продкаў былі характэрныя калядныя містэрыі з пераапрананнем у розных жывёлінаў, танцамі і песнямі. Апошнія адресавалі Богу сонца, калядзе, які згодна з павер'ямі нараджаўся ў дзень зімовага сонцастаяння. А з ім прырастаў светлавы дзень і скарачалася начная цемра. Каляду прасілі пра багаты ўраджай, а таксама пра лёгкі лёс і ўдачу. Сімвалізавалі адраджэнне сонца і круглыя пірагі, якія гаспадыні пяклі ў выглядзе свяціла. Яны разам з іншымі пераважна мяснымі стравамі былі на стале падчас святочнай вячэры. Там не было абмежавання ні па алкаголю, ні па стравах. Гэта было сапраўднае свята, і трэба было яго адзначыць так, каб нас чуў сусвет. Пасля святочнай вячэры каляднікі хадзілі ад хаты да хаты, спяваючы калядныя песні. Іх абавязкова суправаджала каза. У дахрысціянскай традыцыі яна сімвалізавала дабрабыт, урадлівасць і сямейны лад. У гурт каляднікаў уваходзілі таксама музыкі, якія гралі на дудзе і бубне. Ой, дай Бог здоров'я этой хаце, каб жыла заўжды багацце. З прыходам хрысціянства ў Беларусь новая вера часткова выціснула паганскія абрады і традыцыі, пра што сведчаць і сямейныя гісторыі ўдзельнікаў святочнай імпрэзы ў Вільні. Мы кожны раз 4 снежня рабілі такую вігілію, она звязана так з традыцыйным святкаваннем, калі клалі сена, на брус клалі, там аплаткі былі, такая каталіцкая традыцыя. І вось такія постныя стравы мы ели, і вось таксама я буду рабіць у сваёй сям'і такое, влучаць сваю дачку. Хрысціянскія калядкі у нас. У царкву мы хадзілі, была вельмі вялікая служба заўсёды, і ў старабрацыю па 5-6 гадзін, можа быць, і дзеці трымаюцца. Все такое менавіта звязана з Богом, з царквой. І вось эта традыцыя менавіта беларуская, паганская, я толькі пачынаю з ёй стыкацца. Дзякую маім сябрам, которые дазваляюць мне больш пра яе ведаць. Аднавіць традыцыю продку і паспрабаваць сябе ў ролі каляднікаў можна і ў нашыя дні. У залежнасці ад веравызнання каталіцкага ці праваслаўнага, каляды святкуюць да 6 ці 19 студзеня адпаведна. Наста Печанькова, Белсат. Спадарства, гэта былі ўсе матэрыялы, якія для вас падрыхтавала рэдакцыя аб'ектыву. З вами быў Вітаўт Ціўчык. Зычу добрага вечара.